Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Святы. Раство, каляды, Новы год. І зараз дзеці, асабліва тыя, хто знаходзіцца ў школе, ну, дакладней, не знаходзіцца ў школе, таму што зараз канікулы, і яны думаюць, куды схадзіць, куды падацца, як адсвяткаваць, каб было весела і пажадана па-беларуску. Розных мерапрыемстваў прапаноўваецца шмат, але, на жаль, невялікая колькасць па-беларуску мерапрыемстваў святочных для дзяцей. Тым не менш, выбор ёсць. Пра гэты выбор, куды пайсці, куды звадзіць сваіх дзяцей на святы, мы сёння і пагаворым з гасцямі нашай студыі. Гэта аўтар спектакляў пра прыгоды літары У, кароткая, Роман Орлоў, а таксама аўтары праекту «Калыханка» Святлана Тоўсцік і Віталь Абаканович. Ну і Альгерд. Абаканович. Добрый день, шановное господарство. Добрый день. Добрый день, дякую за запрошение. Давайте пачнем, ну, с кого пачнем? С Альгерда. С Альгерда. Альгерд, куды тебе повядуць бацькі твае, каб адсвяткаваць, каб не сядзець дома перед компьютером? Вырашылі ўжо? Альгерд, каб это самое, по прыкладзе свайго того нашага продка беларускага, імя якога ён і носіць тут нас усіх не пасекчы мячамі, вырашыў ухіліцца ад размовы. Тым не менш, спадарыня Святлана, вот ёсць ужо, вы выбралі, куды пойдзеце і куды прапаноўваеце схадзіць бацькам з дзецьмі? Ну, так. Мы уже наведали. Вы уже наведали мероприемство, так, Виталий, скажи. Давайте бліжэй троху да мікрафона. Давайте. Виталий, ты скажи. Так, ну, справа ў тым, што у гэтым годзе адбылося дзве вялікія падзеі для нашай сям'і. Так, выйшла кніжачка, зборнічак «Калыханкі» разам з дыскам, і літаральна праз тыдзень у нас нарадзілася маленькая дзяўчынка. Таму вось пайсці кудысьці у мамы зараз магчымасці няма. Тата з дзіцяткам, з Альгердзікам, яны ўжо наведалі у царкоўныя мерапрыемствы, падарожжа ў Бэтлеем і таксама святочныя калядныя мерапрыемствы ў царкве, так? У царкве Узнясення. Калі вы ўжо прыгадалі пра «Калыханку», вось гэты ваш праект, і кніжка, і CD, што гэта такое? Вот больш падрабязна пра гэты ваш праект. Ну, справа ў тым, што калі была я ў адпачынку з першым дзіцём, я заўважыла, што не хапае. Увесь час патрэбна было кожны дзень спяваць калыханкі. І нейкім чынам не ўсе словы помніліся, нешта забывалася, нейкія радочкі. І мелодыі забываліся, так, вельмі складана адразу ўсё помніць і ўтрымаць у памяці. Таму у мяне ўжо на той момант узнікла неабходнасць трымаць перад сабой тэксты нашых вядомых беларускіх калыханак. І такім чынам, але яшчэ гадуючы дзіцятка, я захапілася англійскімі песнямі і пачала яму спяваць. Вось. А каб яму было больш зразумела, паралельна я і перакладала іх на беларускую мову. Такім чынам у нас атрымаўся зборнічак, у які ўвайшлі як беларускія аўтарскія вядомыя песні, народныя песні, а таксама пераклады вядомых дзіцячых англійскіх песень. Што, дарэчы, спявае весь англійскамоўны свет. Ну, дарэчы, гэта вельмі карысная кніга, скажу я вам, вот ад сябе, таму што часам моя дачка хоць ужо і 8 гадоў мае, але часам просіць мяне заспяваць якую-нибудь наначную песню перад сном, і выбор такі невялікі. Я ўжо спяваю ўсё, што заўгодна, пачынаючы ад вядомай нашай там калыханкі Рыгора Барадуліна і завяршаючы там і
песнями Соколова Воюша, аксамітны летні вечар. Уже нават край ты мой край вольскага спяваю уже і добра так заходзіць, скажу я вам. Тым не менш, Роман, давайте крыху да вас. Прыгоды літары у кароткае. Як ввогуле нарадзілася ідэя распачаць, закласці, вот зрабіць такі спектакль? Год назад еще ничего не было, только дух як бы этого проекта витал над водой. Мы с Виталием Сапрановичем поразмаўлялі, вырашылі, што афіша сапраўды беларускамоўных святаў вельмі бедная. Вельмі бедная, і нават Цюс у мінулым годзе выкарыстоўваў крэатыў са словам кікімара, які нам падаўся не вельмі беларускім персанажам. І нам стало просто, неяк уже не по сабе, і мы вырашылі, што мы пойдзем, як бы, будзем уваходзіць в эту раку. Прайшоў год, вы можете нас павіншаваць, у нас 10-й будзе спектакль. 3 часткі мы зрабілі этой, не побоюсь этого слова, это уже франшиза. Вось выйшаў учора сігнал дыска, тут 13 песень с этих спектакляў, і сюды не трапілі все песні, не кажучы уже про версіі песень. Мы спадзяемся, што будуць бясконцыя перавыданні, потым з рознымі вокладкамі, як это ў заходнім шоу-бізнесе павінна працаваць, і мы такім чынам таксама здолеем падтрымліваць цікавасць. Таксама звяртаю ўвагу, што гэты дыск утрымлівае караоке-версіі і тэксты песень. Яго можна выкарыстоўваць нават як нейкі навучальны дапаможнік у беларускіх гімназіях, напрыклад, і гэтак далей. Вось, так што мы проста ўбачылі нейкую нішу. Шмат вельмі адбываецца рэканструкцый. Я звычайна нават трохі у мяне такі ёсць момант пікіроўкі. Хоць мы працуем з аднымі, я думаю, ніхто не будзе спрачацца, што Вікторія Міхна і школа традыцыйнага мастацтва, вы, напэўна, ведаеце, это вельмі аўтарытэтная структура. Дзеці удзельнічаюць у нашых спектаклях. У этой вот казцы, куды я всіх запрашаю у бліжэйшай, як літараў нескладовая вратавала каляды, што пройдзе паслязаўтра на тым жа месцы ў моладзевым тэатры эстрады, 18:00 пачатак, квіткі яшчэ ёсць. Дзеці школы традыцыйнага мастацтва будуць удзельнічаць і ў фае, яны выйдуць на сцэну таксама. І гэта нейкі такі, мы лічым, што мы робім такі поп-мейнстрім. Мы выкарыстоўваем элементы архаічных беларускіх абрадаў, але мы спрабуем зрабіць прадукт, на якім могуць прыйсці людзі, якія наогул, можа быць, не цікавіліся раней беларускай тэмай. Для іх это можа быць першы крок. Таму што, даруйце, но мне здаецца, што не все гатовы адразу в архаіку в такую, да? І нават у нас пікіроўкі наконт касцюма казы. Все кажуць, вось, значыць, каза — это перавернуты ж кажух і маска, і, в прынцыпе, галоўнае, што мы называем яе каза. Мы выкарыстоўваем так званую раставую ляльку. Гэта зусім іншае, і ясна, што ў традыцыйнай беларускай культуры это не было. Але мы робім у нейкім сэнсе поп-мейнстрім спектакль. І таму у нас асноўная мэтавая аўдыторыя можа быць 3-5 гадоў, максімум першыя класы. І таму, каб чалавек, маленькі чалавек, які робіць свае першыя крокі на этой зямлі, дакладна ідэнтыфікаваў, што это каза, мы вось, такія, можа быць, спрэчныя, камусьці яны пададуцца, робім крокі, але мы, ще раз паўтаруся, мы спрабуем заняць абсалютна незанятую нішу вось сімбіоза архаікі і нейка мадэрна, так. І не побоюся этого слова, мы нават у нейкім сэнсе, напэўна, замахваемся на канкурэнцыю за душы і свядомасць тых маленькіх дзяцей, якія, нікому я не адкрыю тут велосипед, што многія сядзяць на заходніх мультиках, і это все імперії Марвел, там, Шреки, Смурфики и все астатняе, яны абсолютно, так сказать, запаланілі всю медыйную свядомасць. Таму змаганне павінна ў тым ліку ісці іх жа сродкамі. Праз увядзенне у некую свядомасць сваіх беларускіх нейкіх монстрыкаў, пачварыкаў і святых духаў. Неяк так. Роман, дзякуй.
Спадарня Святлана, ўсё ж таки да вашай кніжкі зборніка калыханак, як вы адбіралі, паводле якога прынцыпу? Вот што падабаецца мне, што вот я побачыла, што падабаецца маім дзецям, ці вот таму, што ва ўсім свеце, таму, што вот там нейкія там традыцыі, таму, што нейкая ззаду ўжо гісторыя ў гэтай песні? Ну, значыць, адбор адбываўся якім чынам? Значыць, у зборнічак увайшлі добра вядомыя шэдэўры нашых славутых паэтаў: Геннадзія Бураўкіна, Рыгора Барадуліна, Артура Вольскага, а таксама сучасных паэтаў-бардаў Эдуарда Акуліна, Алеся Камоцкага, паэта Леаніда Дранько-Масюка, вось, і Арыны Лісецкай. Вось. Гэта аўтарскія калыханкі. Народныя ж калыханкі, яны найбольш распаўсюджаныя з іх мы ўключылі. Люлі-люлі-люлі, прыляцелі куры, так, і пайшоў каток пад масток. Вобраз курачак і катка — гэта найбольш распаўсюджаны ў беларускіх калыханак. І проста існуюць вельмі шмат варыянтаў гэтых песень і мелодый, так? Мы абапіраліся на... Узялі мелодыю з кнігі «Беларускі дзіцячы фальклор», дзе сабрана, можна сказаць, цэлая энцыклапедыя гэтых беларускіх калыханак. Вось. А таксама навінкай у гэтай кніжцы будуць арыгінальныя пераклады англійскіх вядомых дзіцячых песень. Напрыклад, гэта калыханка Брамса, гэта так, па-англійску «Bye-bye, Mila», але па-англійску «Brahms Lullaby», «Rockabye Baby», так. А таксама пераклады з нямецкай мовы, вядомыя, вось, калі ён перакладзены на рускай мову, «Спі, моя радасць, усні». Мы пераклалі ў арыгінале з нямецкай «Спі, прынц маленькі, засні». Вось. І я лічу, што вось гэта, у гэтым паказаць прыгажосць англійскіх песень, пазнаёміць дзетак, зноў жа, каб яны пазнаёміліся з англійскім фальклорам, так? І мы вельмі дапамаглі, вялікае дзякуй, запісаць гэтыя песні вядомы хрысціянскі гурт «Лаўданс». Гэта Андрэй Лугін і Алёна Палачанская. Вось. Яны проста вельмі цудоўна загучалі і таксама дапамаглі нам заспяваць дзеткі Анэля і Мсціслаў Церашковы. Гэта дзеткі, паэткі-перакладчыцы Алены Церашковай, якая таксама ў нашым зборнічку прадстаўлена. Якая вядзе курсы Яна вядзе заняткі «Мова на нова» для дзетак. Так. Ну, ось атрымліваецца, што ў гэтай вось вайне за розум нашых дзяцей Роман Орлоў з аднаго боку тэатральнага заходзіць, а вы з другога, прычым яшчэ з самага там нулявога ўзросту, праз калыханкі, праз начныя мроі. Так, можна сказаць, Спяваць трэба еще до нараджэння дзіцятка. Вось так, каб чуў адразу. І пазнаваў. І таксама усмоктваў беларускую мову, можна сказаць, з малком маці. Так? Вось, гэта вельмі важна, каб дзіця чула ўжо гукі матчынай мовы менавіта ад нараджэння. Я думаю, што я яшчэ трохі парэкламую вось гэты дыск. Тут поўнасцю аўтарская музыка, якую Роман Орлоў стварыў пры невялікай дапамозе сваёй каманды. І тут таксама ёсць калыханка, яна называецца «Я рыла стаміўся». Калі вы возьмеце гэты дыск, то можна будзе развучыць эту песню, таму што там ёсць караоке-версія, і тэкст песні таксама ёсць. Ну, это, значится, можно лічыць першай песняй часткі другой кнігі калыханак. Ну так, я на этом, вот, может быть, намекаю, як такі кросс-промоушен. Мы перервемся на невялічкую паузу. 3 хвіліны навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, а у нас у гасцях Роман Орлоў, Святлана Тоўсцік і Віталь Абаканович. І Альгерт Абаканович. І Альгерт, ну як же ж без яго? Ён жа спяваў там. Не ведаю, як спяваў, но тут самы актыўны удзельнік у нашай праграме зараз. Трымаецца можна. Як і належыць. Праз 3 хвіліны сустрэнемся.
Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю ў студыі Святлана Адзінец, каротка пра асноўныя падзеі. На 29 снежня, то бок на заўтра, у Лукашэнкі прызначаны працоўны візіт у Расію, ды перамовы з Пуцінам, паведамляе прэс-служба Лукашэнкі. У Маскве кіраўнікі абедзвюх краін працягнуць перамовы па праблемах, якія абмяркоўвалі на сустрэчу ў Крамлі 25 снежня. Беларускі бок настойвае на кампенсацыі за расійскі нафтавы падатковы манёўр. Гэта прынясе нашай дзяржаве страты прыкладна ў 310-315 мільёнаў толькі ў наступным годзе. У сваю чаргу расіяне вінавацяць Беларусь у парушэнні мытнага рэжыму і пастаўках непадакцызных тавараў. Першая сустрэча скончылася пагадненнем пра стварэнне рабочай групы, якая абмяркуе гэтае пытанне. Тады ж кіраўнікі Беларусі ды Расіі дамовіліся правесці яшчэ адную сустрэчу да Новага года. Масква настойліва патрабуе большай інтэграцыі. Афіцыйны Мінск баіцца страты суверэнітэту. На пешаходным пераходзе ў Брэсце збілі падлетка 16-гадовага хлопца. Гэта адбылося учора каля 20:15. 30-гадовая брэстаўчанка рухалася ў напрамку ад вуліцы Махновіча да вуліцы Грыбаедава. Хлопец пераходзіў вуліцу па нерэгуляваным пераходзе і быў шпіталізаваны ў цэнтральную гарадскую лякарню, вядзецца праверка. У Расіі прапануюць лічыць віно прадуктам харчавання, каб пазбегнуць строгага і жорсткага ліцэнзавання. Пра гэта просіць чалец грамадскай палаты акупаванага Крыма Іван Абажэр. Такая мера дасць новы штуршок для развіцця расійскай сельскагаспадарчай галіны, на ягоную думку. Больш навінаў на еўрарадыё.фм. Святлана Адзінец, служба інфармацыі. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук і разам з маімі гасцямі ў студыі Романам Орловым, Святланай Тоўсцік, Віталём Абакановічам і Альгердам Абакановічам гаворым пра беларускія святы на каляды, Раство, Новы год, куды ўвогуле можна схадзіць, мерапрыемствы і пачуць беларускую мову падчас мерапрыемстваў і святкаванняў. Спадарыня Святлана, я хочу вернуться до вашей книжки. Скажите, ласка, вот наколькі цяжка, вы рассказали ўжо, хто браў удзел, хто праспяваў, наколькі цяжка было выдаць? Вось колькі дзён таму, 2 дні таму у мяне тут быў у гасцях выдавец другой кніжкі Горвата, і вот расказваў, што даволі цяжка зараз і выдаўцам, і пісьменнікам выдаць кніжку, грошы шукаюцца, ні ў кога іх няма, даводзіцца праз краўдфандинг і гэтак далей. Як вас атрымалася гэтая справа? А тут мало того, што кніжка, так яшчэ і CD-дыск. Ну так, сапраўды, гэта была складанасць нумар 2, так, пасля таго, як ідэю так ажыццявіць. І я хочу падзякаваць, выказаць сваю падзяку нашым, можна сказаць так, спонсорам, так, тых, хто нас падтрымаў у гэтай справе. Найперш, гэта вось Віталь Абакановіч і прыватнае прадпрыемства Абкатэх, які нават з'яўляецца аўтарам ідэі, так, менавіта ён не прапанаваў вядомай нашай беларускай мастачцы Ганне Селівончык паўдзельнічаць у нашым праекце. І вось дзякуючы яе малюначкам, кніжачка наша просто зазіхацела, зазяла незвычайна. Гэты практычна ў кожным малюначку мы выкарысталі зорачкі, сняжынкі, так, на малюначках зорачкі, сняжынкі, якія адпавядаюць вось тэме калядаў, так, можна сказаць, сапраўды гэта атрымаўся калядны падаруначак. А па-другое, вельмі дапамагла падтрымка маёй сяброўкі Алены Рыдзеўскай, якая жыве зараз у Амерыцы, якая знайшла, так сказаць, падтрымку, вось, і
дзякуючы фонду культурнаму і адукацыйнаму фонду Орца Рамана, вось таксама наша кніжачка яна і выйшла. А таксама дзякуючы падтрымцы маёй сястры Ірыне Тоўсцік, якая зараз жыве ў Канадзе, і там сапраўды моцная такая дыяспара беларусаў, якія вельмі праводзяць усе мерапрыемствы і каляды святкуюць і ўсё, і таксама зацікаўлены ў тым, каб і у нас на Беларусі таксама добрыя праекты нараджаліся. Вялікі дзякуй усім. Ну і вам дзякуй. Альгерд, павярніся сюды, скажы, а твоя самая любимая калыханка з гэтай кніжкі якая? Скажи, давай, ты ж можешь спяваць нават. Хадзіў бай па сцяне. Таксама ён спявае гэту песенку разам з мамай. На гэтым дыску вось гучыць, так? Праспяваеш зараз? Спачатку ён, а потым мама. Давай разам паспяваем. Давай, ты ж хочаш спеваком вырасці, давай, разам паспяваем, да? Давай. Хадзіў бай па сцяне у чырвоным каптане, нёс сямёра лапцей і сабе, і жане, і дзіцёнку па лапцёнку, ці бай, ці не. Бай. Ну, что-то не долучыўся Альгерд. Роман. Мяне падмывае спытаць, колькі каштуе такі бокс? Купіць ці выдаць? І тое, потому что... Вы хочаце набыць? Я, калі гэта не забаронена правіламі эфіра, яшчэ раз звяртаю увагу, што это я трымаю в руках сігнал, у нас вельмі невялікі наклад, і калі это не забаронена правіламі эфіру, я анансую, што можна наш дыск набыць за 15 рублёў. Хто болей? Праз краудфандинг, калі мы збіралі... Так, мы збіралі праз краудфандинг, у нас такія рынкавыя, скажем. Мы лічым, што беларускі прадукт, вось, можа быць, надыходзіць час, калі в этом ёсць не толькі місіянерства, але на яго верыцца, што нараджаецца попыт, і гэта можа становіцца нейкім такім прэстыжным момантам. Мы ранее перад замовай по 12 рублёў збіралі, а цяпер вось кошт пакуль што 15. Ну, Віталь, выдадзіце? Нашего бокса, ну наш же бокс так само? Бокс, да, бокс. У нас же каляровые. Каляровые. Так. Вось я ведаю, за колькі Евраопт продае, але там дадатковая нават рэальнасць ёсць. Наш кошт от 10 до 18 рублёв. От 10 до 18. Да, в залежнасці ад того, хто больш сябруе. Ці выклікаў ён павагу, давер, да, это чалавек. Але ж я хотел дадаць, что вот по социальных сетках вельмі добра распаўсюджваецца, и ко мне приходят в офис люди, кажут, что дайте, коли ласка, 8 книжечек в Японию, дайте 3 книжечки в Австрию. То есть у нас вельмі моцныя суполки за межой, якія по социальных сетках просто выходят на нас напрямую. Ну ось, а вы кажете Горват, калыханки. Я, до речі, анансую, і нам вот цікава будзе таксама з выдаўцом, якого зовут Кастусь Антонович, якому я перадаю прывітанне. Мы, напэўна, гэтымі днямі анансуем зніжку за рэпост. Зніжку за рэпост, просто каб паглядзець, колькі будзе... Так, ну давайте уже от финансово-рекламных справ до творчих. Роман, про ваш спектакль. Так. Год тому мы с дочкой наведывали ваш спектакль, один из первых, может, нават перший, я уже не памятаю. Напэўна, першы. Напэўна, першы. С того часу, вот нешта змянілася, вот, ну, ці быў той першы блин комам, ці ўсё ж таки вот зараз там вы у тым же накірунку ці нешта вырашылі, зараз-то я ўжо там 10 спектакляў за спиной, зараз я вам покажу тут такого вогаля. Мы робім апгрейды кожны раз. Натуральна, што мы ўлічылі пэўныя урокі, і калі крытыка была канструктыўнай, то мы ўлічылі канструктыўную крытыку. Хранометраж гэтым разам не меней за 45 хвілін, разам шоу фае больш за гадзіну. А ў мінулым годзе было шмат папрокаў у вельмі кароткім хранометражы, але гэта таксама вельмі адносна, таму што нагадваю, што малыя дзеці, асноўнае наша ядро
і можна паспрабаваць взять дзяцей там у вялікі тэатр оперы і балета і паглядзець, як яны заплачуць праз паўгадзіны. Ці прывесці на эфір Еўрарады і паглядзець, ці пасядзяць яны на месцы. І крытыка у нас была такая: дзецям спадабалася, але нам не спадабалася. Ну так это як бы да, это розныя аўдыторыі. Вось, але мы улічылі гэтую крытыку, і натуральна, што нам хацелася б думаць, што з кожнай новай казкай, а мы зрабілі яшчэ вясновую казку, як літараў нескладовая вясну гукала, потым мы зрабілі восеньскую казку, як літараў нескладовая ярылу сонца ў выры выпраўляла. Мы верым, што атрымліваецца все лепш і лепш. Цяпер калядная казка, я раю вам таксама зміцер наведаць, таму што яна не проста зменена, это абсалютна новая казка. Як кажуць прадюсеры, вот Локлайн, там, дзе Яська і Янінка збіраюць літары, у чароўным бары, ён застаўся незменным, але все астатняе зменена. Все сюжэтныя лініі, все героі, все іншае, все новае, не гледзячы на ўжо вядомую назву. Вось так. У нас 29 колыханок, а у вас? У нас, але ж вы абапіраецеся і на англійскі фальклор, і на вядомых кампазітараў, і на цэлую бригаду бардов і паэтов, да? Да, у нас винегрет. А я абапіраюся толькі на самого себе, і я падкрэсліваю, што... Опора на свои силы, як у китайцев. Тут 13 караоке і тэксты, але некаторыя з серыі, значит, нашага спектакля не ўвайшлі. Таму што мой бацька Владзімір Арлоў, вядомы пісьменнік беларускі, ён заўсёды крыху пакідае в рукаве, таму што можна... На будучыню. На будучыню, да, на будучыню. Калі раптам крызіс творчы, а тут раз у цябе ўжо ёсць нейкая загатовачка, да. Дарэчы, вот для мяне, я даўным-даўно, ўжо гадоў, напэўна, 20, калі не болей, знаёмы з Алесем Камоцкім, але вот першы раз чую, што ў яго, оказывается, яшчэ і калыханка ёсць у рэпертуары. Это его калыханка. Калыханка, так, а музыка народная, і гэта будзе, як кажуць, я спадзяюся, што для многіх будзе адкрыццём, так? Вось многія аўтары, для нас яны вядомыя, так, і ўжо даўно вядомы, і, напрыклад, вось песню асабліва хачу адзначыць, што вось малюначак, які мы выбралі на вокладку, ён таксама гэты малюначак, і мы да песні падабралі па рэліках Эдуарда Акуліна. І вось гэтая песня... Падобен на Акуліна, бачыце? Это можа быць Акуліна. Я думаю, это Акуліна. Вельмі блізкая да мяне, таму што я ўжо даўно яе ведала, а калі нарадзіўся сыночак, ну мне хацелася яе спяваць кожны дзень, ну просто вось яна кранае, яна бярэ задушана, вельмі мілагучная, па рэліках да нас ноч спусціцца мусіла. Значыць, час прыходзіць спаць дзеткам беларусікам. Не подмывая меня спытаться, як с авторскими правами, ці все вам подарили все свои правы, ці... Ну, як аўтар, вот. Як аўтар. Сапраўды, для выдання кнігі абавязкова мы пастараліся узяць дазвол ва ўсіх аўтараў і у тых аўтараў, якіх не атрымалася ўзяць дазвол, прыйшлося трошку... Украсці. Взять моих жонок. Трошку взять уже... Так, вельмі удзячна жонкам, так, Геннадзія Бураўкіна, яшчэ раз падкрэслю, Рыгора Барадуліна і Артура Вольскага, якія ахвотна падзяліліся творамі сваіх мужэй, так, і мы можам зноў іх адкрыць наноў для дзетак, але аўтараў музыкі цяжка было знайсці нейкіх. Таму мы выйшлі з гэтай сітуацыі, і гэтыя творы, яны прагучаць па-новаму. Яны будуць прачытаны як вершы, як выразнае чытанне. Пад класічную музыку. Пад класічную музыку. Вось, напрыклад, да прыкладу. Хто не дал дазвол, Светлана сама перарабіла. Будзе пад музыку Рыгора Барадуліна «Ціха ноч ступае», пад музыку Баха, «Доўгі дзень» Геннадзія Бураўкіна пад музыку Бетховена прагучыць. Да, іх уже можна не пытацца. Артура Вольскага пад музыку Моцарта будзе праспяваны. То есть класіка, она амаль што у космосе, так? Что такое космос, вы ведаеце, філасофскі? Гэта нешта неабсяжнае, далёкае ад нас, і оно прыгожае. То есть космос и косметология – это один корень. Космос. То есть наши классики, они уже разом с Моцартом и Бахом, там не дзел космос. Але існуе паблік домен, там, по-моему, 70 гадоў, і існуе таксама сітуацыя, калі
Мінкульт беларускі нават заплаціў, па маёй інфармацыі, сцэнарысту за адаптацыю «Каласоў пад серпом тваім», і немалыя грошы, але сестра Краткевіча, якой належаць правы, де юре, а яшчэ не прайшло 70 гадоў, не дала дазволу. Яна сказала, я буду працаваць толькі з Пенігінам. Пенігін сказаў, я не здымаю кіно і займаюся толькі тэатрам. Все, так сказать, грошы заплачены, але сцэнар лёг на паліцу. Але калі пакупалі, допустим, то ўжо, можна было б здымаць, нікого не пытаючыся. Тут ёсць нюанс. Сусвет сусветам, космос космосам, а існуюць пэўныя, так сказаць... Межы, да? Вы приземляеце трошку ў бруд. Тут можаш быць, як і ў сітуацыі з фотаздымкам Антона Матолькі, якога Белтелерадыёкампанія скрала, а потым аб'явіла гэта... Як яна там аб'явіла? Але это тонкі лёд, аўтарскія правы — это тонкі лёд. Допустим, скандал з Ханком, а все накінуліся на Канка, але даруйце, мае сімпатыі на баку аўтара, як не дзіўна. Таму што... І такім чынам, сапраўды, мы былі абмежаваны ў сваім выбары і не змаглі ўключыць, мабыць, усе найлепшыя. Сапраўды, можна сказаць, што яшчэ наперадзе чакае тое выданне, дзе будуць сабраны ўсё ж такі аўтары падзеліцца і будуць больш шчодрыя. Спадзяёмся, наступным годзе так. Сапраўдны шчедрец. Мы пачалі сваю праграму, дакладней, я пачаў са слоў пра тое, што, на жаль, не так ужо і шмат беларускамоўных мерапрыемстваў, але калі па праўдзе паглядзець і спектаклі рамана пра літару, те ж самыя вашыя калыханкі, там арт-сядзіба праводзіць ялінкі беларускамоўныя, і не толькі арт-сядзібы, ёсць проста нейкія групоўкі людзей, якія самі па сваёй ініцыятыве праводзяць. Як вы лічыце, все ж таки, наколькі шырока зараз магчымасці беларускамоўна адзначыць розныя святы, пачынаючы ад калядаў, там, я не ведаю, там тое ж самае Купала, там і Новы год і іншыя мерапрыемствы. Ці ўсё ж таки даводзіцца пабегаць, пашукаць? Я хочу сказаць, што яшчэ важна самаарганізацыя. Вось, напрыклад, Алёна Спірыдон, мама, так, яна стварыла групу у сетцы Вайбер і ў сацыяльных сетках «Дзеткі-кветкі». І яны самі сваімі сіламі праводзяць і ялінку, і іншыя святы для сваіх дзетак. Таму трэба пачынаць з сябе, менавіта са свайго асяроддзя найбліжэйшага, так, далучаць блізкіх, сваякоў і дзяліцца сваім талентам, з прыгажосцю беларускага слова са сваімі сябрамі. То есть не абавязкова, я лічу, што трэба ісці з маленькім дзіцёнкам у тэатр вялікі, так, таму што сапраўды ён не высядзіць, ён не выглядзіць. Вялікі не, але так, ось у тэатр, дзе Роман Орлоў ставіць спектакль. Дастаткова пайсці, я лічу, што у госці да іншай сям'і і праспяваць разам, узгадаць гэтыя беларускія нашы песні, тыя ж калядкі, тыя ж дастаткова паміж сабой спачатку, так, распаўсюджваць сярод сваіх знаёмых, сяброў. Няхай гэтае наша слова, яно як бы маленькае, так, як гэтае дзіцятка, так, але яно будзе гучаць вось з дзіцячых вуснаў зусім па-іншаму, правильно? То есть вось гэтыя вось прыемна, вось мы не пачулі ад Альгердзіка, так, хоць нешта скажы нам, так? Па-беларуску скажы. Але гэта проста цуд нейкі, калі ты пачуеш вось песню у нескладовае, да, у нескладовае дзіцятак, з вуснаў дзіцятак, гэта проста будзе... Да, неверагодна. Роман, я, калі можна, крыху дадам і крыху не пагаджуся. Я якраз лічу, што вось невялікія святы, якія, дзякуй Богу, бацькі ладзяць самі для сябе у нейкіх невялікіх, па-прадзюсарску кажучы, лакацыях. Там клуб, там сядзіба, пакоі у кватэры. Гэта все цікава, але патрэбна ствараць момант шоу, таму што все-таки паход в тэатр — это паход в тэатр. І дзіця бачыць, што ствараецца беларускі прадукт, у якім ёсць там на задніку медыакантэнт, мы выкарыстоўваем, якім ёсць святло, касцюмы, гэта вялікая сцэна. Такія прадукты таксама павінны існаваць. І я лічу, што зараз няма ніякіх забаронаў. Я часткова нават гэтым тлумачу такі шквал крытыкі, таму што так, это велізарная праца і пэўныя прадзюсарскія рызыкі. Это трэба ісці, браць пляцоўку в аренду,
шыць касцюмы, выходзіць на горад з рэкламай, все не бесплатна, і Бог яго ведае, чым все скончыцца. А прасцей крытыкаваць. Ну, это сапраўды так. Реально я не бачу вялікай канкурэнцыі. Там бліжэйшая канкурэнцыя, якую я адчуваю, гэта Цюс, все той же, які робіць прадстаўленне пра Завейку, і так там сапраўды жыве гэты беларускі дух. Калі мы паглядзім на афішы іншых тэатраў, это просто катастрофа. Дякую вялікі. На жаль, завяршылася наша праграма. Таму адразу яшчэ раз нагадаю, заўтра 30 снежня. Паслязаўтра 30 снежня спектакль, чарговы спектакль пра прыгоды літараў У можна наведаць, паглядзець, а таксама набыць калыханкі. Дзякуй вялікі. І вось гэты дыск набыць. Дзякуй вялікі. Зміцер Лукашук працаваў. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі за запрашэнне. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі.